з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Господи. Наближалася юдейская Пасха, і Єсус прийшов у Єрусалим і знайшов у святині тих, хто продавав валов, овечок і голубов, і міняли сядзелі там. І зрабіў бізун з вяровак, і павыганяў усіх са святыні, а таксама овечак і валоў. Грошы мінялаў парассыпаў, а сталы папераварочваў. А прадаўцам голубоў сказаў: «Забярыце гэта адсюль і не рабіце дому айца майго домам гандлю». І прыгадалі вучні ягоныя, што напісана: «Клопат аб доме тваім з'ядае мяне». На гэта юдэі сказалі яму ў адказ: «Які знак пакажаш нам, што можаш гэтак рабіць?» Езус сказаў яму адказ: «Зруйнуйце святыню гэтую, і я за 3 дні ўзнясу яе». І сказалі юдэі: «Гэтая святыня будавалася 46 гадоў, а ты ўзнясеш яе за 3 дні?» Казаў жа ён пра святыню свайго цела. І калі ён уваскрос з мёртвых, то вучні ягоныя успомнілі, што ён казаў гэта, і паверылі Пісанню і слову, якое казаў Езус. А калі ён быў у Єрусаліме на свяце Пасхі, многія, убачыўшы учыненыя ім цуды, паверылі ў імя ягонае. Але сам Езус не давяраўся ім, бо сам ведаў усіх і не меў патрэбы, каб хто сведчыў пра чалавека, бо сам ведаў, што ў чалавеку. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие браты і сёстры, трэцяя нядзеля Вялікага посту, якую мы перажываем сёння, у каталіцкім касцёле мае свой асаблівы характар. І нават традыцыйна мае яшчэ адну назву. Называецца нядзеляй Карітас. Карітас – гэта лацінскае слово, якое ўжываецца на азначэнне хрысціянскай любові ці дабрачыннасці. Бо менавіта на гэтую рэч, побач 2 іншых лекаў, якім вучыць нас Езус Христус, побач пасту, побач малітвы, ёсць яшчэ 3 лек. Добрыя учынкі, дабрачыннасць, якія, як сказалі нам тэксты на пачатку святой літургіі, з'яўляюцца нашымі сродкамі для асвячэння душы. Звычайна на гэтую нядзелю да нас звяртаюцца кіраўнікі касцёла, і ў гэтым годзе таксама каталіцкія біскупы Беларусі накіравалі да ўсіх вернікаў, каталікоў нашай краіны адмысловае пасланне. Калі ласка, паслухайце уважліва яго змест. Зварот канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі на 3-ю нядзелю Вялікага посту 2021 года. Беднасць створана людзьмі, а не Богам, бо яны не умеюць дзяліцца. Такімі словамі маці Тэрэсы з Калькуты каталіцкія біскупы распачынаюць свой ліст. Паважаныя святары, манаскія асобы, дарагія браты і сёстры у Хрысце Пану, Божае Слово на 3-ю нядзелю Вялікага посту скіроўвае нашу увагу між іншым на Божий закон, добра вядомы нам як 10 Божых запаведзяў. Закон, які рэгулюе адносіны паміж Богам і чалавекам, а таксама людзей паміж сабою. Звяртае на сябе ўвагу той факт, што нормаў, якія датычацца міжчалавечых адносін, практычна удвая больш.
Гэта азначае, што на шляху да збаўлення нашае стаўленне для бліжняга мае не меншае значэнне, чым адносіны з Богам. Вельмі выразна кажа пра гэта Езус Хрыстус. Тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Яго умілаваны вучань апостол Ян робіць вядомую нам выснову з гэтай думкі. Той, хто не любіць брата свайго, якога бачыць, не можа любіць Бога, якога не бачыць. На жаль, у сучасным свеце ўсё больш перажываюць крызіс такія паняцці, як ахвярнасць, бескарыслівасць, самаадданасць, великодушнасць. У вачах свету яны нярэдка ўспрымаюцца як глупства. Аднак гэтыя паняцці таксама ўваходзяць у катэгорыю неразумнага убога, а яно, як сцвярджае сёння апостол Павел, мацнейшае за людзей. Нарэшце, клопатам пра справы Касцёла, да якога мы ўсе з вамі належым, запальвае нас сам Збаўца, які, як апавядае нам сёння Евангелія, рашуча спыняе злоўжыванні, што адбываліся у доме ягонага айца, у доме, які павінен быць домам малітвы. Нас таксама павінен з'яднаць клопат пра Божы дом, клопат пра тое, што ў ім адбываецца. Адначасна нельга не памятаць пра патрэбы тых, хто да гэтага дому належыць. Вялікая хвала Богу за тое, што ў святле хрысціянскай веры мы маем магчымасць належным чынам рэагаваць на існуючыя выклікі часу. Касцёл ад пачатку свайго існавання асаблівай апекай атуляў людзей па розных прычынах, пазбаўленых сродкаў на існаванне. Людзей, якія былі ў пэўнай патрэбе. Сёння Касцёл паспяхова працягвае гэтую місію. І менавіта вы, дарагія духоўныя асобы і вернікі, робіце ў гэтай справе сапраўды шмат. Словы маці Тэрэзы з Калькуты, працытаваныя на пачатку звароту, гавораць пра рэчаісны свет у людзей, дзе так шмат эгаізму і абмежаванасці чалавека у дачыненні да сябе падобных. Як вынік гэтага, шматлікія ахвяры несправядлівага разбмеркавання ў сферы эканомікі, палітычныя злоўжыванні і знішчэнне прыроднага асяроддзя. Імкненне да матэрыяльнага ўзбагачэння малой групы людзей часта штурхае цэлыя краіны на шлях беднасці і пазбаўлення магчымасці належнага развіцця дзеля задаволення неабходных патрэб чалавека. Ва ўсім гэтым варта ясна разумець прычыну такой сітуацыі. Яна не ў недахопе матэрыяльных сродкаў ці прыродных рэсурсаў, або, як гэта сёння настойліва прапагандуецца пэўнымі сіламі ў перанаселенасці нашай планеты, што нібыта нам пагражае. Прычына ў тым, як трапна зазначыла святая маці Тэрэса, што людзі не ўмеюць дзяліцца. Разам з адраджэннем структур каталіцкага касцёла ў нашай краіне, 30-годдзя якога мы сёння адзначаем, распачала дзейнасць і добра вядомая нам арганізацыя «Карітас», якая разам з іншымі дабрачыннымі суполкамі на парафіяльным узроўні паклікана не пакінуць чалавека сам-насам з узніклай бядой ці праблемай. Варта адзначыць, што дзейнасць гэтай структуры сапраўды нясе рэальную дапамогу людзям, прычым у вельмі шырокім спектры жыццёвых сітуацый. Дзеля прыкладу, нагадаем некаторыя аспекты і ініцыятывы, дзякуючы якім толькі ў мінулым годзе атрымалі дапамогу некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Сярод іх сталоўкі для бедных, інтэграцыйныя святліцы для дзяцей, зімовая дапамога, дапамога малазабяспечаным сем'ям, арганізацыя дапамогі абяздоленым і самотным, сацыяльная дапамога ў перыяд эпідэміі COVID-19, дзіцячы дабрачынны сацыяльна-рэабілітацыйны цэнтр, праекты «Дорым прафесію», «Мой свет у фарбах», «ЕС», якія дапамагаюць моладзі знайсці працу ці арганізаваць самазанятасць, сацыяльныя пункты гуманітарнай дапамогі, дамы міласэрнасці і састарэлых,
інтэграцыйны цэнтр для дзяцей інвалідаў і маладых інвалідаў. А таксама многія іншыя праекты, сярод якіх ёсць нават студыя інклюзіўнага танца імпэт для людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі. Рэалізацыя ўсіх гэтых праектаў стала магчымай дзякуючы вам, дарагія браты і сёстры. Вам, веруючым людзям, якія не страцілі спачування бліжнімі ў патрэбе і здольнасці на ўчынкі міласэрнасці. Няхай Божая ўзнагарода сустрэне кожнага, хто мае адкрытае сэрца перад абліччам людской бяды і несправядлівасці. Сёння здзяйсненне праекту дабрачыннага таварыства «Карітас» адбываецца са значнай доляй дапамогі ад замежных партнёраў. Для нас гэта вялікая падтрымка і нагода для малітвы удзячнасці ў іх інтэнцыі. Аднак нам трэба ўсведамляць, што гэтая дапамога не можа працягвацца бясконца і што раз больш мы павінны вучыцца разлічваць на свае сілы. Гэтае заданне мы зможам рэалізаваць агульнымі намаганнямі як з боку адказных структур Касцёла, так і дзякуючы ахвярнасці кожнага чалавека. Нам трэба памятаць, што справа дабрачыннасці застанецца заўсёды неад'емнай часткай дзейнасці Касцёла. Бо, як казаў сам пан Езус, убогіх заўсёды маеце пры сабе. Не згубіла актуальнасці гэтая думка і ў наш час. Таму папа Францішак у энцыкліцы «Фрателлі Тутті» «Усе браты» між іншым кажа: «Клопат аб свеце, у якім мы жывем, азначае клопат пра нас саміх. Але мы павінны стаць мы, якія жывуць у агульным доме». Тую ж самую думку нясе ў сабе і сацыяльнае вучэнне Касцёла. Чалавецтва ўсё больш выразна разумее, што аб'ядноўвае яго адно прызначэнне, якое патрабуе ўсведамлення агульнай адказнасці, натхнёнай цэласным і салідарным гуманізмам. Сёння мы перажываем ужо 3-ю нядзелю Вялікага посту, і па традыцыі гэта нядзеля называецца «Карітас». Побач з нашымі матэрыяльнымі ахвярамі, якія сёння прызначаны на дзейнасць гэтай структуры Касцёла, варта памятаць, што гэта не адзіная магчымасць стаць добрым самараненым у жыцці патрабуючага чалавека. Ёсць шмат розных спосабаў, між іншым і валанцёрская паслуга, якімі можам рэалізаваць заклік Хрыста. Будзьце міласэрнымі, як і Айцец ваш міласэрны. Няхай гэты заклік знойдзе канкрэтны водгук у нашым сэрцы і дапаможа заўсёды бачыць патрабуючага Хрыста у церпячым чалавеку. Няхай час Вялікага посту паспрыяе таму, каб радасць пасхальнай перамогі збаўцы змаглі адчуць як мага больш людзей, адкрываючы для сябе святло Божай праўды праз дабрыню і ахвярнасць нашага сэрца. Няхай Бог благаславіць вас на перажыванне Вялікага посту у духу братняй любові. Каталіцкія біскупы Беларусі.